Гэта спроба неяк стаць трэцім у гэтай кампаніі. Якое тут месца Беларусі? Рэпутацыя беларускага палітычнага рэжыму ўжо такая, што траціць тут асабліва няма чаго. Важнай падзеяй мінулага тыдня быў прысуд нямецкаму грамадзяніну Рыку Крыгеру. Яго прысудзілі да смяротнага пакарання за нібыта тэрарыстычны акт. Не будзем зараз абмяркоўваць, ці быў сапраўды гэты тэрарыстычны акт, але тут цікавы палітычны аспект гэтай справы. Гэты прысуд ідзе як бы ў дысананс з тымі крокамі, якія рабіла беларуская ўлада у бок захаду. Тут была і спроба рытарычнае міралюбства адносна Украіны, і прапанова аб перамовах Польшчы, і вызвалення палітвязняў каля 2 дзясяткаў, і увядзенне безвізу для грамадзян 35 краін Еўрапейскага звязу. І тут на гэтым тле такі прысуд да смяротнага пакарання грамадзяніна Нямецчыны як бы ў пэўным сэнсе разбурае гэты тренд. Што за гэтым стаіць? Хутчэй за ўсё, гэта сумесная аперацыя Расіі і Беларусі, расійскіх і беларускіх спецслужб. З дапамогай гэтага прысуду беларускія і расійскія ўлады хочуць нешта атрымаць ад Нямецчыны. Хутчэй за ўсё вызвалення афіцэра ФСБ Красікава, які там задзейнічаны быў у тэрарыстычным акце, забіў аднаго з палявых камандзіраў Чачэніі. Ну, гэта версія, якая актыўна зараз абмяркоўваецца ў медыях. Гэтым тыднем быў нечаканы візіт міністра замежных спраў Беларусі Максіма Рыжанкова ў Паўночную Карею. Паўночная Карея – гэта краіна самая адыёзная ў свеце, з самым адыёзным палітычным рэжымам. Не думаю, што можна атрымаць нейкія эканамічныя дывідэнды, таму што у КНДР няма абсалютна валюты, няма чым плаціць за беларускія тавары, за беларускі экспарт, калі гаворка ідзе пра гэта. А вось страта рэпутацыі палітычнай тут вялікая, бо аб'яўленне партнерам такой адыёзнай краіны, такога адыёзнага рэжыму дрэнна адбіваецца на рэпутацыі любой краіны. Ну, але рэпутацыя беларускага палітычнага рэжыму ўжо такая, што траціць тут асабліва няма чаго. А па-другое, зараз адбываецца агульны паварот ад Еўропы ў бок Азіі, поўдня, і візіт у КНДР ідзе ў рамках гэтага тренду. Ну і трэцяе, як бы дарогу пралажыла Расія, недаўні візіт Пуціна ў Паўночную Карею, актыўнае супрацоўніцтва ў прамысловым комплексе. Я думаю, што Беларусь хоча неяк уплішчыцца, уклініцца ў гэтае актыўнае супрацоўніцтва, якое, ну, я так разумею, на мільярды даляраў адбываецца. Расія збіраецца нібыта паставіць у Паўночную Карею некія тэхналогіі у галіне зброі, а ўзамен Расія хоча атрымаць боепрыпасы артылерыйскія, якіх у Паўночнай Кареі вельмі шмат. Якое тут месца Беларусі, цяжка сказаць, ну, але думаю, што вось гэтая спроба неяк стаць трэцім у гэтай кампаніі, яна дыктуе вось гэты візіт Максима Рыжанкова в Паўночную Корею. Продолжается рабочий визит президента Беларуси в Россию. И сегодня Александр Лукашенко и Владимир Путин продолжили переговоры на Валааме. Обстановка неформальная, но повестка самая серьезная. Большей частью главы государств общаются за закрытыми дверями, один на один. Теперешний визит Лукашенко в Россию, перамовы с Путиным на острове Валаам.
Цікавыя чым? Не тым, што яны цягнуцца доўга, і ранейшыя часы бывалі, што гэты саміт цягнуўся 3 дні. Яны цікавыя адсутнасцю інфармацыі, закрытым фарматам гэтых перамоваў. І я думаю, што гэта звязана ў пэўным сэнсе з тым, што назапашана пэўны комплекс канфліктных вузлоў у адносінах Беларусі і Расіі. І звязаны яны ў пэўным сэнсе з тым, што Расія не задаволена тымі жэстамі ў бок захаду, якія апошнім часам спрабаваў рабіць афіцыйны Менск, асабліва той пазіцыі адносна Беларусі, той пазіцыі адносна Украіны, калі Лукашенко заявіў, што Беларусь адводзіць дадатковыя войскі ад украінскай мяжы і ўвядзенне безвіза для грамадзян 35 краін Еўропы з улікам таго, што беларуска-расійская мяжа адчыненая, не закрыта, і ў прынцыпе гэтыя грамадзяне пры жаданні могуць трапіць і ў Расію, што з'яўляецца падчас вайны, магчыма, ў Расіі палічыць гэта пэўнай небяспекай для сябе. Нарэшце, кітайскі кейс. Тут таксама пэўныя рознагалоссі. Александр Лукашенко падчас сустрэчы з Сі Цзіньпінам у Астане падчас саміту ШАС заявіў, што Беларусь падтрымлівае кітайскі план урэгулявання вайны ва Ўкраіне. Всячески имеем возможность всячески поддерживать все ваши инициативы, особенно главную инициативу по урегулированию украинского кризиса. Гэтую тэзу ж паўтарыў і міністр замежных спраў Максім Рыжанкоў падчас візіту ў Кітай. А вядома, што Кремль не падзяляе мірны план Кітая, і тут я бачу рэальныя рознагалоссі паміж саюзнікамі. Апошнім часам шмат размоваў ідзе пра магчымыя перамовы паміж Расіяй і Украінай з дапамогай пасярэднікаў ці без іх дапамогі аб некім замірэнні. І можна меркаваць, што Лукашенко хацеў бы неяк удзельнічаць у гэтых перамовах і атрымаць магчымы дывідэнд міру пасля іх заканчэння. Ва ўсякім разе хацеў бы неяк уплываць на умовы, на якіх будуць заключаны вось гэтыя новыя дамоўленасці аб прымірэнні. Гэта таксама магло быць тэмай перамоваў, пра што, дарэчы, Лукашенко казаў, калі ён наведваў вайсковую частку ў Лунінцы 13 ліпеня. Но надо разговаривать. Я думаю, мы в ближайшее время на встрече с Владимиром Путиным обсудим эти проблемы и подумаем, как мы будем действовать дальше. Ну і нарэшце можна меркаваць, што менавіта тэма умоваў, на якіх можа быць вызвалены вось гэты нямецкі грамадзянін Рик Крігер, гэта таксама была прадметам перамоваў падчас візіту Лукашэнкі на Валаам. Бо вельмі можна меркаваць, што гэта сапраўды сумесная беларуска-расійская аперацыя, і таму умовы вызвалення гэтага грамадзяніна таксама варта было падмеркаваць сумесна.